Коллеги, хвилиночку уваги. Дякуй. Вот и завершается другий день, завершается наша 4-я неконференция для школьных наставников EdCamp Беларусь 2020. Жадаем подяковать всем вам. Это все аплодисменты вам. Только для вас, только для вас. И дякуючи вам отбывается это мероприемство, 4-й год. Сподеемся, не опошни. Не запытывайте, что будет на 5-й год, як зорка будет. Но нечто мусить быть. Каждый год все лепш, больше, масштабнее, больше удельников. Подумаем. Хутка вы атрымаете анкету адваротной сувязі. Попросим вас не затягивать и своечасово отказать, унесе свои заўваги, прапановы, нават по музычных зорках потенцийных. Настя, что-нибудь скажешь? Да. Спикер минулогодний Рос Моррисон Могил записал вам привітальные слова. Не все раніцою поспели убачить. Зараз мы еще повторим. Катя Скрыгин где-то была тут, допомогла с субтитрами, переклала. Артур, поставь, коли ласка. За пандеміі не атрымалася прывесці Роса ў гэты раз? Але ён з намі все адно дыстанцыйна адсочвае, лайкае, бачыць ваши сторісы. Ну, працягваем тады. Пакуль што без Роса, зараз ён з'явіцца. По далейшай праграме можна сказаць, што зараз пасля таго, як мы завершым, будзе абед, як звычайна. Плюс, як мы абяцалі, будзе еще дадатковая сабойка, каб вы маглі ехаць далёка. Хто адкуль, хто з поўначы, хто з поўдня. Ніхто вас не выганяе, і магуру до конца дня працуе, можна заставацца, у кого цягнік пазней, вечарам альбо маршрутка, можна далей заставацца, кава, гарбата ёсць, абменьвацца сваімі думкамі, напрацоўкамі. Можете правесці яшчэ дадатковыя майстар-класы. Тэхнікі працуюць, можна, при вялікім жаданні далучайцеся. Скажи, Настя, што-небудзь. Шановне господарство, дякую і ад мяне асабіста. Для нас вельмі важна, што вы прыехалі, што вы працавалі плённа вельмі. Вельмі важна бачыць ваши усмешкі, ваши такія позіркі шчаслівыя, спадзяюся. Сапраўды, дзякую вам вялікі. І некалькі тэхнічных момантаў у мяне. Па-першае, удзельнікам будуць, як заўсёды, падзякі. Дзяўчыны зараз іх падрыхтуюць, і мы раскладзем іх, напэўна, недзе там у той частцы зала. Можна будзе падысці, знайсці сваё прозвішча і забраць. Так, першае. Другое, учора я рабіла аб'яву наконт фільма па тэме булінга, і нехта, вось, бачу, мы з вами паразмаўляем сёння, я памятаю. Ну і так, збольшага, падаецца, ўсё. Можа, Рос у нас з'явіўся? Не. Ну, тады давайте пачнем нашу яшчэ одну добрую традыцыю. Гэта вольны мікрафон. Што такое вольны мікрафон? Я ведаю, што шмат у каго за гэтыя 2 дні з'явілася што сказаць. Шмат хто хоча гэта зрабіць. Вы можете выйсці з мікрафонам, без мікрафона, любыя заўвагі, падзякі, ўсё, што хочаце. Гэта ёсць вольны мікрафон. І пачнем мы са Святланы. Яшчэ раз усім добрый дзень. Так, мой любимый вольны мікрафон, звычайна я яго любіла браць у канцы, але сёння з мяне пачнем. Як я кажу, мы год чакалі EdCamp'a, а ён вось прыйшоў і ўжо завяршаецца. Таму зараз разам са мной, ужо ў мінулым годзе у нас была такая практыка, вы мне дапамагалі расказваць верш. Зараз дапаможаце? Тады я буду пачынаць 3 радочкі казаць, а вы будете дагаворваць наступныя словы. Як здорава, што ёсць EdCamp у нас. Падрыхтуемся.
Як здорова, што ёсць эдкэмп у нас. Год гэты нам прынёс шмат страты болю. Карона, выбары, які складаны час. Але у імагуру зноў настаўнікаў даволі. Як здорова, што ёсць эдкэмп у нас. І ўжо ад думак і ідэй трашчыць паветра. Не па каўбасы чэргі тут якраз. Тут чэргі на кірмаш ідэй, паверце. Як здорова, што ёсць эдкэмп у нас. Свабода, выбар тут сябруюць з намі. Ты выбіраеш сам, дзе бавіць час. І галасуеш тут наўпрост нагамі. Як здорова, што ёсць эдкэмп у нас. Сяброўскія абдымкі і сустрэчы, сюрпрыз, сам Вольскі завітаў да вас. Настаўніцкі ансамбль гучыць хай вечна. Як здорова, што есть эдкэмп у нас. Ну і апошнія словы, гэта такая маленькая рэклама-заклік. Хачу я кожнаму прамовіць дзякуй, бо гэта свята. Свята светлых вас. Хто не спазнаў яшчэ эдкэмп па смаку, прыходзьце, і эдкэмп з'яднае нас. Дзякуй усім. Дякую, Света. У нас з'явився роз. Мусить бути. Hello, EdCamp Belarus. This time last year, I was with you. I was really looking forward to being with you again this year. But I've got very fond memories of my time with you all. I'm really sorry I can't be with you, but I know there's some amazing and exciting things taking place in your Teach Meet revolution, and broadly speaking, seeing the events taking place in Belarus over the last few months has been very interesting to watch, having visited and a tiny little bit of understanding as to what's been going on in your country. So as ever, I'm sending you my best wishes. I hope that you have a great event. I hope there's plenty of opportunity for everyone to have a voice, for everyone's ideas to be heard, so that you can each learn from one another and develop your teaching practice in particular, but also make a big difference to all the young people that you're supporting in your country. And fingers crossed, in that future, those young people will be the future of Belarus. So I hope to see you this time next year. So have a great day. І пакуль не забыліся, давайте падзякуем все ж таки тым людзям, якія спрычыніліся да арганізацыі сённяшняга мерапрыемства. Катя, иди на сцену. Катерина Скрыган, Катерина Куксо. Катя, ты тут? Михась, вы где? Михась Кудейка. Элла Якубовская, Света, Светлана Локис, где наши модераторы, выходите. Александра и Лилия, які допомагали. Элла. Да. Дякую. У нас яшчэ ёсць Александр, але ён саромеецца, не хоча выходзіць на сцэну, але яму таксама вялікі дзякуй. Самы лепшы фотограф Беларусі, Мінска, Глеб Сакаловскі. Наш відэааператор, які пасля змантуе добры фільм, Александр. За сцэнай, за прысволам працуе Артур, Кирилл, відэааператары Юрый, Глеб. Всім дякую, якія былі. Это не все люди, якія спрычыніліся, але хто зараз ёсць. Вітайце всіх нас. Дякую, коллеги. А теперь чекаем вольный микрофон. Кто жадает поделиться своими эмоциями, переживаниями, хвалеваниями? Вы знаете,
Большое спасибо, конечно, организаторам, потому что от онлайна устали, мне кажется, все. И личное общение – это просто дарит действительно, очень живые эмоции. Мне настолько хотелось в этом году поехать, что даже несмотря, что если бы вдруг я заболела, или если я вдруг заболею, это все равно ничего не значит, потому что то, что я получила здесь, в этот раз, это просто здорово. Еще хочу сказать большое спасибо за ваше развитие. Вы действительно, я была на первом эдкэмпте, и то, во что вы превратились, да, трансформировались за 4 года, это просто супер. Большое спасибо за музыкальный подарок. Вот знаете, я хотела очень. И я говорила своим девочкам, если бы был Ливон, это было бы, вообще феерично. И это случилось. И вообще на этом эдкэмпте у меня ожидания, обычно бывает ожидание не как... Don't meet reality, да, как по-русски, не соответствует действительности. В этот раз все было наоборот, все соответствовало. Вот это класс, да? И я хочу отдельно еще поблагодарить некоторых спикеров, потому что это то, что добавляет к моему профессиональному развитию. Большое спасибо за химию стресса, Наталья, супер. Все очень грамотно, очень профессионально, очень, просто класс. Сегодня я еще была на мастер-классе у Андрея по подшутцевой практике выучения истории. Я очень впечатлилась. Вы знаете, ты понимаешь, что когда у нас есть такие учителя, то наше образование все-таки движется вперед и идет в сфере, в направлении мировых тенденций. Вот это здорово. И еще один момент. Мы белорусы, такие странные люди, мы всегда всего боимся. Я знаю по себе, я всегда очень сильно переживаю, очень волнуюсь, очень боюсь, что, может, я что-то не так сделаю, или скажу, или ошибусь. И когда выступаешь на таких мероприятиях, ты преодолеваешь свои страхи, свой стресс, свое волнение. И если мы ничего не будем делать, то ничего не наступит, правда? И ваш слоган просто шикарный, «Future is now», будущее сейчас. Я очень хочу быть на вашем следующем эдкэмпте. И я вам могу пожелать только дальнейшего развития, а всем нам перемен. МКФ запросили нас до себе з міні-едкемпом. А як стати так, щоб камера в мене була? Так, щоб на камеру. Хорошо. Та я не хвилююсь. Хвилюються батьки, а я наказую. Це цитата з фільму. Так, добрий день усім, кожному і кожній. Я дуже радий, що мене запросили цьогоріч знову на едкемп. Я бажаю, щоб ваш едкемп буяв, цвів, пахнув багато-багато років, і щоб Білорусь просто була щасливою країною, щасливими дітьми, і щоб ви пили шампанське щоранку. А потім ввечері пили каву. І не боліла голова. Про едкемп. Що можна сказати про едкемп? Я можу про едкемп говорити багато-багато. І не дивлячись на те, що в наших країнах, в Україні і Білорусі є карантин, є епідемія коронавірусу, Женя і Настя великі молодці, що зібрали таку кількість шалених педагогів та педагогинь, які просто, я повторюю, не дивлячись ні на що, прилетіли сюди. Я уявляю, як це було складно вам. Ви просто молодці. Творіть майбутнє, не бійтеся ніколи нічого. І якщо ви щось хочете робити, то беріть і робіть. А оці закони
Вони для того, щоб їх порушувати. І повірте, потім законодавство і закони про освіту, про працю, про все інше підроблять під вчителя. В моїй Україні є у кожного вчителя і вчительки свобода. І я вважаю, що це круто. Ми можемо робити те, що нам хочеться. Я думаю, в вашій країні це теж вітається і приймається. Дякую вам. А я хочу яшчэ падзякаваць Александру за смеласць і рашучасць і расказаць вам гісторыю, што Саша дзеля таго, каб прыехаць на эдкэмп, яго не адпускалі са школы, але ён сказаў, я ўсё раўно паеду, звольніўся і прыехаў на эдкэмп да нас. А я скажу, что... Дмитрий Сенно. Я скажу, что это, конечно, не самая прикольная тусовка в этом году, на якой я побывал. И я думаю, что для такой тусовки варто звольняться, когда тебя не отпускают. Я хочу больше за всех подяковать организаторам, потому что я не педагог, а тут выступал с мастер-классом. Я їм ще особисто подякую некілька разів. Да. Я щиро скажу, просто здивлений вашим огульним узровнем. Да? Я тут багато хто виходив, говорив, щось я тут слухав. І я таки доволі песиміст, і я не лічу, що у нас з адукацією все файно. Зусім так не лічу. Але калі вось вас усіх поставить, усіх клонировать и раскидать по школах, то это уже у нас была бы зусім другая країна. Аплодисменты вам. Ну і калі я буду далей казаць, это уже будзе занудна і нецікава. Дякую вам всім вялікі за вас. Дякую, Зміця. Доброго ранку. Доброго ранку. Ще раз вітання з України. Мене звати Іван. Хто не знає, знайомимося. Хочу подякувати організаторам за чудовий едкемп. Реально, я можу провести багато і великих паралель, оскільки в своїй країні ми теж очолюємо і регіональний, і національний едкемп, які паралелі можна привести. Що мені сподобалося на вашому медкемпі, це те, що ти можеш відвідати цікавих, класних спікерів. Що мені сподобалося вчора, це от коли ви, учителі, рекламували свої майстер-класи. На жаль, в нас, Олександр говорив про свободу вчителя. Да, в нас є свобода вчителя, але в нас вчителі не вистроюються ось так, як там вчора була така черга прорекламувати свій майстер-клас. Нас потрібно заставляти деяких вчителів, щоб вони вийшли, розказали, а що я розкажу? Ну, ось так, типу, виходить. Тому дякую, що таке у вас є. Ми вас підтримуємо. Катерино. Щиро дякуємо, що ми мали змогу таки долучитися до такого чудового заходу в Білорусі. В нас в Україні вчителі, які приймають участь у едкемпах, мають таку традицію називати себе білими воронами. Хочу запитати у вас, хто з вас відчував себе білою вороною в своєму колективі, в своїй школі серед колег? Підніміть руки, так. Хто чув фразу «тобі більше всіх треба»? Ти що? Було? Так от, з досвіду того, що відбувається у нас з року в рік, що ми бачимо? Білі ворони дуже заразні. Да, і ми приїхали сюди заразити. Кожен, хто приїде з вас в свою школу, я переконана, заразить когось із чорних ворон. І кожного року більше нас і більше. І ми вже потрошку розуміємо, що чорні ворони, ті, які звикли все робити по-старому, по букві, по припису, по нудному, так як не люблять діти. Насправді, ми ж з вами знаємо, діти вже не ті.
вони вже стають білими, тому що нас, тих, хто хочуть змін, тих, хто йдуть на зустріч дітям, стає щороку більше. Ми з вами завжди повинні пам'ятати, що ми це робимо для майбутнього, а майбутнє – це діти, наші з вами учні. Дякую вам всім за те, що стали білими воронами. Шановні колеги, ми слідкуємо теж за часом, ми знаємо, що EdCamp все розписано по часу. Ми не будемо довго тягнути, як кажуть, резину. Я хочу запросити організаторів саме Женю і Настю до нас сюди на сцену. І, звичайно, я б хотів би запросити усіх волонтерів, але я думаю, ви розберетесь далі. Оскільки ви знаєте, що Вінниця – це місто-герой, да? Я вчора вам казав, ми привезли такий невеличкий сувенір з нашого міста, солодкий сувенір. Я думаю, ви розділите з організатори з волонтерським комітетом, адже це дуже велика, кропітка праця. Дякуємо, що ви в нас є, дякуємо, що запрошуєте. На наступний рік, сподіваюсь, ми теж з вами зустрінемося. Дякуємо. Дякую, Катя, дякую, Іван. Одну секундочку, користуючись нагодою, запрошуємо долучатися. EdCamp.ua і на Ютубі дуже, я чула, уже колеги казали, що на Ютубі дивляться трансляції. Дуже багато наш EdCamp цього року онлайн тренінгів випускав. Переглядайте, я знаю, що бачу, що розумієте українську, дуже багато корисної інформації. Шукайте, хто шукає, той знаходить, і тому все вдається. Дякую. Дякую, Катя. Здравствуйте всем. Мы представляем программу «Учитель для Беларуси». Мы от нашей программы, собственно, хотим выразить огромную благодарность организаторам и всем, как я вчера сказала, сумасшедшим педагогам, которые здесь собрались, сумасшедшим в хорошем смысле. Я очень поддерживаю предыдущих выступающих коллег из Украины, то, что они сказали. И наша программа, наверное, простите немножко за сумбурность, вчера и сегодня было очень много вопросов и про образование, и про другое, на которые пока что нет ответов, и каждый на эти вопросы ищет ответ сам, в том числе, як быть белорусом у Беларуси, и як быть... И как быть белой вороной, и не то, что как быть, а как продолжать заражать и оставаться этой белой вороной, и не превращаться в черную. И мы хотим напомнить всем, кто здесь собрался, что перемены начинаются на ваших уроках. Да. И в дополнение я хотела бы сказать о том, что вот говорят о том, что у нас нет, как у педагогов, свободы. Она у нас есть. Вот прозвенел звонок, мы закрыли дверь, да, и 45 минут наши. И то, как мы будем работать, что мы будем делать, зависит только от нас. Поэтому свобода есть, и выбор у нас тоже есть. Да. Вот, мы хотим немножко сказать, что мы запускаем нашей программой, у нас начался 3-й набор. Мы приглашаем всех неравнодушных, тех, кто живет работает в региональных школах или готов переехать работать в региональную школу, чтобы повышать там уровень образования. Мы приглашаем в нашу программу сотрудничать, и сейчас вот те, кто заполнили... Сейчас, одну секунду. Да. И еще сегодня я была на мастер-классе про 4К, и там один педагог смотрел в бинокль, и что он видел через 7 лет, да, он видел другого директора школы. Так вот, я исполняю обязанности директора школы, через пару месяцев я буду директор школы, и в нашей школе, да, я думаю, что вот таких уроков, где вот так дети сидят, не будет, потому что и педагогов, которые работают вот так, у нас тоже не будет. Вот, я абсолютно поддерживаю. А мы сейчас хотим разыграть такую же крутую футболку с этой надписью. Среди тех, кто заполнил анкету, мы сейчас разыграем одну. Если вы хотите получить такую же, приходите на наш стенд на 1-м этаже. Барабанная дробь! Барабанная дробь. И Лимонтович Алена Викторовна. Есть? Аплодисменты!
В нашем полку прибыло, долучайтесь до нас. Шановні сябри, ми тільки жартували, кажуть, мусить пойдеш ти. І не вірилася ніяк, але на другую секунду гэта здарылася. То есть вот такое таксама здараецца. Такія прыемныя магчымасці у нас ёсць. Вялікі дзякуй усім тым, хто даваў свае майстар-класы, усім тым, хто першы раз гэта рабіў, тым, хто павышае свой рост і бачны гэты рост. Дзякую арганізатарам, дзякую валантэрам, дзякую усім сваім старым і новым сябрам. І гэта свята, зараз такое пытанне, што мы будзем рабіць з гэтым святам першыя 72 гадзіны. Давайте кожны задумаецца. І я асабіста пра сябе ведаю, што першыя 72 гадзіны пасля таго, як адсюль з'еду, я буду думаць, успамінаць і расказваць усім сваім сябрам, знаёмым на рабоце. Давайте транслировать гэты вопыт далей, шырэй, як кажуць, уперад і ўверх. Дзякую. Коллеги, еще есть желающие? Конечно, Алена. Дякую вялікі. Добрый дзень, шановнае спадарства! Вельмі шмат натхнёных, прыгожых настаўнікаў. Усім жадаю шчасця, здароўя, натхнення і таксама, каб не толькі на працы, але ў сям'і вас падтрымлівалі. І ведаеце, я другі раз уже, калі ў мінулым годзе было закрыццё, на першым паверсе Святлана чытала верш, які яна прыдумала, мы таксама дапамагалі ёй яго чытаць, то я знайшла гэты верш у Фейсбуку, раздрукавала, прыдумалася мне мелодыі, я хацела сёння спець, а яна ўжо іншы прыдумала. То вось гэта вельмі добра, што кожны год новы верш. Я спадзяюся, што калі будзе ў наступным годзе юбілейны 5-й, так, то можа яна крышачку раней прыдумае яго, і мы яго ўжо праспяваем. Усім шчасця, натхнення, няхай вашы вочы вось так гараць не толькі на эткэмпе, але і на працы. Няхай вашы вучні, нават калі яны не ўмеюць чытаць, пісаць, але проста хочуць быць побач з вами. Будьце шчаслівыя, кахання вам, шчасця, натхнення, усяго самага найлепшага. А со Святланай Іванюшинай мы, напэўна, уже хутка альбом прыйдзецца пісаць. Добрый дзень яшчэ раз усім, вельмі рада ўсіх бачыць. Прасцей па-руску, але калі я хвалююся, я пераходжу на беларускую мову чамусьці. Так вот, я хотела сказать, что я очень рада находиться в атмосфере таких живых людей, живых профессионально, живых интеллектуально и стремящихся к саморазвитию и самообразованию. Это классно. Только что посетитель моего мастер-класса, не вспомню, как вас зовут, простите, пожалуйста, сказали, что вы боитесь, точнее, вам все равно, заболеете вы или нет. Ребята, вы все уже больны. Вы уже больны профессионализмом, вы больны жаждой к развитию, вы больны самым лучшим, а зараза к заразе не липнет. Поэтому все будет хорошо, замечательно. И я бы хотела признаться в любви вот этому мероприятию, этим создателям замечательным, потому что я обычный человек. То есть я трусиха по своей сути. Я открытые уроки всегда давала вот так вот, честное слово. Вот. А здесь, в прошлом году я очканула, мастер-класс приготовленный показать. В этом году мне подарили крылья, как Юлия Некраш сказала. Крылья у нас есть, да, после эткэмпа. Так что готовьтесь, в следующий раз, кроме стресса сегодняшнего, я вам привезу спирт в следующем году, я уже решила. Вот, и у меня появилась такая идея. Вчера у нас был замечательный концерт, и там у нас были песни «Три черепахи», и там были слова, да, помните про припев? Я бы хотела их перефразировать. «Гей, ла-ла-ла-лай, ты почакай, и все хутка буде. Гей, ла-ла-ла-лай, ты почакай. Живи Беларусь, я вас люблю». Коллеги, ці ёсць яшчэ жадаючых, хто можа выступіць? Давайте. Алёна. Усім добрага дня, паважаныя калегі, сапраўды гэта... Так.
Сапраўды гэта былі дзіўныя 2 дні. На жаль, усё так хутка скончылася. Але ж я б хацела падзякаваць кожнаму, хто задаваў пытанні, кожнаму, каму я змагла задаць пытанні, кожнаму спікеру, у якога я была. Зразумела, вялікая падзяка арганізатарам, усім тым, хто датычыцца да таго, што тут адбывалася. І вось паказвалі там майку, што перамены пачнуцца на вашых уроках, а мне падаецца, што перамены яны пачынаюцца ўжо, яны адбываюцца на вашых уроках. І хочацца пажадаць, усё адно ў жыцці будуць розныя цяжкасці і складанасці. Галоўнае, ніколі не здавайцеся, узгадвайце тое, што вас такіх натхнёных, нас такіх натхнёных, цудоўных настаўнікаў нас шмат. Аб'ядноўвайцеся, тварыце, і вялікі вам дзякуй за тое, што вы ёсць. Коллеги, есть еще жадаючие? Есть кому что сказать? Те будем разоходиться. Алла? Конечно. Шановне господарство, я уже не буду шмат, бо так шмат сказано. Я хочу зробити фокус тільки на одним. У нас є шмат переваг, і серед присутних і відсутних нема ні професіоналів, і людей обиякових. Я хочу сказати, що ми повинні пам'ятати про те, що наставник – це годність і гонор. І тут вибору у гэтым для нас няма, бо настаўнік не можа не мець гонару і быць негодным. І гэтая думка, яна павінна яднаць настаўніцтва, даваць нам сілы на салідарнасць і на кансалідацыю, бо гэта зараз тое, што нам патрэбна, і тое, што дасць нам сілы выстаяць і зрабіць нашу Беларусь такой, про якую мы марым і на якую сёння на адным майстар-класе глядзелі ў бінокль. Я бачу вялікі сэнс у гуртаванні, і моя душа спявае і радуецца ад таго, што сярод беларускага настаўніцтва год ад году нараджаюцца такія класныя ініцыятывы. Эдкэмп, проекты ТБШ, настаўнік для Беларусі, дыстанцыйны курс «Гатовы ДДА» наогул стаў феноменам у гэтым годзе. Мы шмат можам, калі мы будзем думаць, што перад намі не праблемы, а магчымасці, і разам мы здольныя неймаверна на што. Таму што мы класныя, таму што мы самае лепшае, і таму, што ў нас ёсць такі патэнцыял, пра які мы, можа, і не заўжды самі можам здагадацца. Дзякуй арганізатарам. Эдкэмп жыве, Беларусь жыве і жыве вечна. Добрый день. Я увесь час на Фейсбуку бачыла вельмі шмат цікавага. І за эдкэмпам я сачу ўжо некалькі гадоў і увесь час думала, божачкі, гэта же нейкія чароўныя людзі. Як хоць з кім-небудзь тут пазнаёміцца, як туды папасці? І вось зараз я тут, і, калі чэсна, упершыню, і мне хочацца і плакаць ад радасці, і ўсіх абняць, і ўсімі, я не разумею, з усімі пазнаёміцца, і ўсіх абхапіць і сказаць, вы лепшыя, шчасця вам, здароўя, і всіх перамен, якія вы зычыце сабе, жадаеце сабе і зычыце ўсім. Вялікае дзякуй арганізатарам, вялікае дзякуй усім тым, хто тут ёсць, хто праводзіў майстар-класы, хто прапаноўваў свае майстар-класы, усім экспертам, усім настаўнікам, Свеце Локі за тое, што яна ўсё ж такі запрасіла сюды. Вось. І ўсім тым, каго я убачыла
уживую, бо шмат каго бачила онлайн, сачыла за імі. Усіх, каго бачила у праекце «Готовы до ДО», дякую, што вы ёсць, дякую, што я з вами пазнаёмілася. Магчыма, яшчэ нехта? Так. Зараз робяцца прышчэпкі самыя розныя ад грыпу, ад каранавірусу, стаіць актуальна пытанне, да? Эдкэмп – гэта прышчэпка ад прафесійнага выгарання. Эдкэмп – гэта ініцыятыва, якая нас акрыляе, і мы маем магчымасць, вось так, як толькі што гэта чароўная, нейкая незвычайная проста дзяўчына, лётаць над гэтай сцэнай, нават не стаяць тут. І на жаль, сістэма і гэтыя крылы часам зрывае, збівае, змінае. Гэта дае магчымасць нам іх адрошчваць наноў. І Эдкэмп – гэта проста настаўніцкая жыццёвая неабходнасць. Разумееце, гэта павінна стаць нашай часткай прафесійнага росту неад'емнай, як быццам бы харчаванне, чысціць зубы, разумееце, без гэтага ўжо не жыць. Хочаце вы, Яўген, гэтага з настаю ці не, але вы настолькі плотна ўвайшлі ў жыццё настаўніцкае, вы ўжо проста абавязаныя гладзіць далей. Пакуль вы тут ходзіце, жывеце і дыхаеце, вам з гэтага не выбрацца, мы вас не адпусцім. Дзякуй вялікі ўсім. Будуть ще жадаючі? Ще Елена. Добрый дзень усім. Я упершыню ў гэтым годзе даведалася ўвогуле пра Эдкэмп і вельмі шчаслівая, што мяне сюды запрасілі. Я так хацела сюды папасть, што адправіла 2 заяўкі і прыехаўшы заўважыла сваё прозвішча 2 разы ў спісе. Трэба ламаць муры, хай ілбом іх прабіваць, скідаць ланцугі, і тады ўсё атрымаецца ў нас і ў адукацыі, і ў жыцці, і ва ўсім. Усім вялікі дзякуй, дзякуй вялікі арганізатарам за тое, што запрасілі, за тое, што робіце такую ініцыятыву. Мы самыя лепшыя. Дякую, Елена. Ну што, калегі, яшчэ хтосьці? Ці дакладна сыходзім? Дякую тогда всем. На выходе можете брать свои подяки, сертификаты, обед на первом и на другим поверсе. Собойку после на первом выдадим. Никто не выгоняя, можно заставаться до вечера. Кава, гарбата есть, есть что поесть. Есть сцена, микрофон. Працуйте. І подяки удзельнікам. Ліля, покажись, калі ласка, усім. Ліля, подяки удзельнікам. Де у нас будуть? Вось, падзякі ўдзельнікам там, дзе мы галасавалі за майстар-класы. Калі ласка, знаходзьце сябе. Шчыры дзякуй.